Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Наш стрым са студыі, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, УКантакце, на канале YouTube. 12 кастрычніка асамблея НДА ладзіць у сталічным культурным цэнтры «Корпус» цэлы марафон лекцый і абяцаюць, ніякіх сумных выкладчыкаў і выкладчыц там не будзе, выключна яскравыя і нясумныя прадстаўнікі і прадстаўніцы НДА, таксама блогеры і блогеры. Якія тэмы ў сваіх выступах, лекцыях закрануць нясумныя спікеры асамблеі НДА і марафона лекцый, мы сёння і пагаворым пра гэта з маімі гасцямі ў студыі. А гэта экаблогерка Ганна Карпович і арганізатарка марафону лекцый Настасья Долюшка. Добры дзень, шаноўнае спадарства. Вот у мяне тут вельмі шмат пытанняў адразу да Ганны, хочу учапіцца ў яе, але, ну, скажем так, по можа, каб больш даць разабрацца нашим слухачам у тым, што ж все ж таки будзе адбывацца 20 12 кастрычніка у «Корпусе», мы вот да Настасі як арганізатаркі гэтага дзіўнага і нясумнага мерапрыемства. Что за марафон лекцый? Марафон лекцыі — это такі 6 гадзін лекцыю ад, як вы сказалі, блогерак, прадстаўнікоў НДА. Все пачынаецца у нас а 14, сканчаецца а 20, і у нас будуць першыя выступоўцы, вось Ганна Карпович з тэмай пра жыццё без упакоўкі. Вось другі у нас выступаюць такі знакамітыя блогеры ў Беларусі Антон Шэлег, Дзяніс Іваноў. Яны ведуць свой блог да Мастер Лайф і распавядуць пра то, як жыць публічным геем у Беларусі, пра сваё вяселле, якое яны зладзілі недавно ў Даніі, пра напады таксама ў сацыяльных сетках, якія ў іх ёсць, і ўвогуле, як яны сябе як публічныя геі, як публічная сям'я з прыстаўкай гей адчуваюць. Да нас завітае Бася Пучынская з сядзібы, якая распавядзе, як перайсці на беларускую мову. Яна падкажа лайфхакі па пераходу на беларускую мову. Далучыцца да нас Таня Ліпчыкава з Віцебску, якая распавядзе, як клапаціцца пра сваё ментальнае здароўе і чаму гэта самае важнае. Знакаміты такі беларус да нас прыйдзе, это Франак Вячорка з тэмай мемы і карыкатуры для сацыяльных зменаў. Вось, і прылятае да нас Белла Рапапорт, феміністка з Піцера, якая распавядзе, што такое сацыяльны канструкт, з чым яго ядуць і наколькі гэта цвёрдая ежа. Настасья, я вот слухаю вас, і у мяне такое адразу мешаніна ў галаве. Вот як можна было змяшаць такія розныя тэмы на адной пляцоўцы, у адным мерапрыемстве? Як тут выжыць у нашай талерантнай типа і цярпімай Беларусі, сям'і адкрытых геяў с аднаго боку, з другога боку лекцыя пра псіхічнае здароўе, з трэцяга як загаварыць по-беларуску, а з чацвёртага як вот, правильно там смецце не Разделять. раскідаць. Разделять, да. Да. Да, все правильно. Мы планавалі сабраць розныя тэмы і каштоўнасці, якіх прытрымліваемся мы, асамблея НДА. Вось, і разлічваем, што это будзе шмат людзей, які прыйдуць на розныя тэмы, якія іх цікавяць. Такім чынам, вы ўсё ж таки хочаце, мэта прыцягнуць як мага больш людзей такім рознымі накірункамі тэмы. Там, кому там, скажем, не цікава, як жывуць, як жыве сям'я, выжывае сям'я геяў, Можна і але так цікава, сказаць. як раздзяляць смецце, то ён как бы там пастаіць у старон там десь за дзвярыма, пакуль сям'я геяў будзе распавядаць пра сваё жыццё, і потым: «Цяпер можна заходзіць, да, я табе Ганну Карпович паслухаць». Ганна Карпович у нас першая Першая, да. выступает. А, ну тады всё, Ганну Карпович послухали, хуценька, хуценька уцякаем, да? Потым на Франака можна вярнуцца. Насамрэч мы думаем, што так і будзе, што это будзе нейкі такі карусель людзей, які будуць прыходзіць на одну тэму, сыходзіць, потом зноў вяртацца. Вось. Ганна, Да. вот я і да вас зараз дабяруся. Ваша лекцыя ўсё ж таки пра што? Я прашу прабачэння, я буду адмаўляць на рускай мове, бо так будет хутчэй. Я пойду на третью лекцию 100% про белорусский язык. О чем будет моя Да, Бася лекция? Кучынская умее. Да, вот я обязательно останусь, потому что меня и вторая тема очень беспокоит и волнует, и третья тем более. По поводу моей лекции. У меня, скажем так, в заготовках есть несколько лекций, они рассчитаны на разную аудиторию, и когда мне дают час времени, я считаю, что стоит рассказать, что такое zero waste философия. Это философия жизни без отходов, либо стремление к такой жизни. И я расскажу о своем опыте, потому что многие смотрят на меня и очень любят как аргумент, даже не знаю, как это назвать, высказывать мне, именно высказывать, что вот, можно подумать, ты когда-то не жила иначе. И я хочу показать людям, что да, год назад я жила иначе. Я не задумывалась о том, сколько раз в неделю мы выносим мусор. Я, как и все, покупала продукты в упаковке, и 30% корзины выбрасывала в виде мусора. И вторая часть лекции, она чуть меньше, чем первая, она именно о том, как я к этому пришла, что я для этого делала, какие привычки у меня поменялись и почему мой путь такой. И это людям очень нравится, потому что они видят перспективу движения и где-то перекладывают иногда этот опыт на себя и думают, как им сделать что-то похожее, если они действительно этого хотят. Не, ну, пагадзіцеся, аргумент, что некалі ты жила вот так, то это вельмі слабы аргумент. Некалі нам Однако. усім было по 10 гадоў, а зараз не. Некалі мы Однако. там курылі, а нехта вот зараз кінуў курыць, і што? Однако это самый частый комментарий, когда речь заходит о zero waste, когда речь заходит о веганстве, это то, что чаще всего прилетает. Ну, вот это я говорю из своего опыта, из того, что я читаю в сообщениях, из того, какие вопросы мне задавали после лекций. Вот, поэтому для меня этот аргумент не аргумент, и, собственно, поэтому в какой-то момент я решила, что, наверное, надо людям показать, что, ну, как бы мы все разные, мы сейчас все разные, но у нас есть варианты развития событий. Либо мы остаемся на том же уровне, либо мы куда-то двигаемся. Но это жизнь, и мне кажется, это очень логично двигаться вперед. Скажите мне, вот як экаблогер, добра, як вас называть? Вы так заўсёды так. Но я смущаюсь, вот объясняла вам перед началом передачи, почему. Потому что я не могу считать себя блогером. У меня нету 100-500 тысяч подписчиков, и я просто рассказываю о настолько уже для меня логичных вещах, что, ну, у меня язык не поворачивается назвать себя каким-то блогером. Я просто рассказываю о том, что для меня важно, и просто хочу, чтобы люди увидели какие-то проблемы, которые действительно уже сыпятся нам на голову, потому что отрицать очевидные вещи нельзя. Называйте меня, как вам удобно, как вы хотите. Ганна, можна я скарыстаюся вот момантам, что вы вот прыйшлі? Мяне вельмі ну, цікавіць вот разобраться, вот ваш просто меркаванне. Ну, вообще чую, вообще мы тут апошнім часам, апошні тыдзень ці нават уже два, тут абмяркоўваем выступ одной девочки. Греты. Да, Греты у ААН. Я просто почитаў такую вот ну, как бы разбор крыху вот яе дзеяння у тым сэнсе, як яна дабіралася да Вашынгтона. Яна поплыла на яхте. Для того, каб эту яхту обслуживать, з ёй поехала 5 морякоў. Яны приехали, доплыли до Америки, потым гэтыя 5 морякоў сели на самолет и полетели Улетели в Скандинавию. А потым, калі трэба было вяртацца, яшчэ 5 морякоў сели на самолет, прыляцелі ў Вашынгтон и повезли яе назад. Замест двух квіткоў на яе і тату было 10 квіткоў на самолет, на вот гэты самолет, супраць якога яна выступае. 10 замест двух. Вот скажите мне, вот наколькі вот все ж таки, калі ты становишься на нейкі шлях, гэтаму можна вытрымліваць так, каб не толькі я быў у белым паліто, але сапраўды гэта вот так вот было, так, як трэба, каб было? Да, на самом деле персонаж Греты сейчас обсуждают со всех сторон. И вот пару часов назад я обсуждала это со своим знакомым. И очень хорошие расчеты людей со стороны, все правильно, но я вам могу сказать, я не оправдываю Грету в каких-то ее поступках, не имею права вообще это обсуждать, если честно, но я Не, мне просто ваше меркаванне Да, цікава. я ставлю, вот вы, пока вы задавали вопрос, я поставила себя на ее место. И я понимаю, что если я человек, который на весь мир заявляет о чем-то, сейчас куплю билет на самолет и полечу куда-то, мне очень сильно за это прилетит. Ну, потому что аргументов с моей стороны быть уже не может. Ну, это, понимаете, это как вещать за веганство и съесть кусок мяса. Просто потому, что сейчас так удобнее сделать. По поводу людей, которые ее сопровождали, опять же, я понимаю, она не может настоять на их выборе. Если они сказали: «Слушай, нам надо в Скандинавию прилететь там за день, у нас нету назад столько времени, чтобы плыть отсюда. Прости». Она не, ну, она не может принять за них решение. Начнем с того, что это девочка. И принимать решения за взрослых мужиков, ну, она, наверное, не имеет никакого права. С этой точки зрения я ее понимаю. И более того, ее вот этот вот весь путь, ну, это часть ее, ну, программы, я не уверена, опять же, что я могу так это назвать, но это то, за что она борется. Она не могла купить билет на самолет, потому что это против ее слов. А она вещает о вещах очень важных, на мой взгляд. И опять же, многие с негативной точки зрения отвечают на ее негатив, скажем так, она выступает не о пушистых зайцах рассказывает, да, у нее слезы на глазах. Но я вот что могу сказать. Для меня Грета — это пример того, что один человек может изменить очень много. Когда мне говорят, что ты можешь одна изменить, я говорю: «Вы знаете, один человек может поменять очень много». Для меня она пример. За ней пошли школьники по всему миру. Ее услышал парламент, ее услышали правительства государств, подписавших Парижские соглашения. И, на мой взгляд, это, ну, того стоило, что ли, потому что, ну, мы все можем дальше сидеть молчать, возмущаться дома на диване, а можно собрать себя в кучу, выйти и заявить о своих правах. Поэтому я ее очень уважаю, несмотря на то, что, да, есть там негатив, болезнь ее поднимается во всех соцсетях. Не, мы зараз не пра гэта, я не збіраюся абмяркоўваць яе там здароўе ці нездароўе, і я згодны, што адзін чалавек можа пры жаданні шмат зрабіць. Просто тут как бы ёсць жа ж такое, ёсць тактыка, ёсць стратэгія, і трэба свае дзеянні пралічваць наперад. Вот давай тут калупнём гэты вінцік, а можа, там пасля калупнеш, і там ядерны выбух будзе. Так і тут вот. Безусловно. Калі б яна поехала со сваім бацькам вдвоем, вот мы такія гордыя, прынцыповыя, на двухместным яліку до Вашингтона, ніхто б слова не сказал, нават еще больш бы білі ў ладкі. А так, а что, я ты-то адмовілась, молодец, ну, замест вас двух 10 Есть полетело. Такой нюанс, я согласна, да. Ну вот я, опять же, я сейчас порассуждала с точки зрения, еще с другой немножко точки зрения, да, как мог состоять диалог там между ними внутри. Мы ж не знаем, как там, что на самом деле. Ну, вот так получилось. Я не знаю, хорошо это или плохо. Но обсуждать это можно, это безусловно. Ну, потому что это действия, которые показывают твою философию. Нічога, что мы так вот, как бы так, я вцепился, забыли про Настасью. Настасья, Нічога, мне самой цікава слухаць. Давайте пакуль у другой частцы я там больш падрабязна яшчэ пра іншае спытаюся. А, коротко зараз, наколькі ўсё ж таки гэты марафон, яшчэ раз паўторым, 12 кастрычніка, колькі ён будзе цягнуцца? Стартуем мы за 14:00, канчатак до 20. Апошні будзе выступаць у нас Бэла Рапапорт, яе лекцыя пачынаецца 19:00. Атрымліваецца, на 6 гадзінаў такі марафон лекцыі, прычым намяшана розных абсалютна тэм, усе яны цікавыя, але каму одна цікавая там ці две, іншыя не асабліва, то можа выйсці, схадзіць там каўкі папіць там ці яшчэ чаго, а потым вярнуцца. Мы вернемся праз хвілінку. Зараз кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, что у нас у гасцях що ж таки экаблогер. Давайте так. Или экаблогерка. Тут же ж ёсць таксама прэтэнзіі, як назвалі. Слушайте, я не принципиально в этом отношении, поэтому называйте вот действительно, как вам удобно. Если феминитивы для вас очень важны, можете называть Для мяне меня. можа быць, і не асабліва, але я ж павінен так стратэгічна прадугадваць, як да этого Я паставіцца не мои обижусь, гости. Если вы меня назовете так или так, поэтому. Мы ва ўсіх сваіх анонсах выкарыстоўваем экаблогерка, інстаблогерка. Вот бачыце, а вот, Ну вот. сказаў бы я экаблогер, і тут бы Настасья на мяне накінулася А з мяне ўжо кулакамі. Паджужвае. Да. Такім чынам, экаблогерка Ганна Карпович і арганізатарка марафону лекцый Настасья Долюшка. Вернемся праз хвіліну. Зміцер Лукашук для вас працуе ў студыі. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Пры мікрафоне Раман Усцінаў. Каротка пра асноўныя падзеі. На саміце кіраўнікоў СНД ў Ашхабадзе Аляксандр Лукашэнка заклікаў падтрымаць дзейную ўладу ва Ўкраіне. Па яго словах, лідары краін СНД павінны бачыць тэндэнцыю згарнуць, скруціць і зрынуць новае кіраўніцтва Украіны. Але дапусціць гэтага нельга, паколькі зразумела, хто пасля гэтага прыйдзе да ўлады. Дарэчы, Лукашэнка ўжо заклікаў падтрымаць Уладзіміра Зеленскага, калі звяртаўся да прадстаўнікоў Еўропы на форуме «Мінскі дыялог» 8 кастрычніка. Вы видите, что происходит в Киеве. Там без разбора используют определенные силы этот процесс, чтобы вообще придавить новую власть и нового президента. И Европа безмолвствует. Вы знаете, о ком я говорю. Заявіў Лукашэнка некалькі дзён таму. Карыстальнікі, якія зайшлі на сайт Міністэрства адукацыі, заўважылі, што антывірус яго блакуе. Пра гэта парталу Тутбай распавёў чытач Валерый. Ён адправіў спасылку ў лабараторыю Доктор Веб і атрымаў адказ, што з гэтага сайта распаўсюджваецца шкодны скрыпт, прызначаны для майнінгу крыптавалюты на кампутарах наведвальнікаў. Пакуль у браўзеры наведвальніка адчыненая гэтая старонка. Прэс-сакратар Мінадукацыі Людміла Высоцкая паведаміла журналістам, што такая праблема сапраўды існуе з раніцы 11 кастрычніка, але спецыялісты працуюць над яе ліквідацыяй. Нобелеўскую прэмію міру 2019 года прысудзілі прэм'ер-міністру Эфіопіі. Абі Ахмед Алі стаў лаўрэатам за намаганні па развязанні памежнага канфлікту з суседняй Эрытрэяй. Пра гэта паведамляецца на сайце прэміі. Раман Усцінаў, служба інфармацыі Еўрапейскага радыё для Беларусі. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук, і разам з маімі гасцямі, экаблогеркай Ганнай Карповіч і арганізатаркай марафону лекцый Настасьей Долюшка мы расказваем вам пра тое, што ж падчас гэтага марафону 12 кастрычніка ў корпусе будзе адбывацца. Настасья, я вярнуся яшчэ раз да вот таго, что так вот розныя абсалютна тэмы намешаныя. Вот я гляжу, яшчэ раз перачытываю, і ну, частку людзей я ведаю, і вот написано: «Франак Вячорка распавядае, як гумар мяняе жыццё». І думаю, Франак жа ж такі вот сур'ёзны чалавек, там, часам ад яго слова не дачакаешся, не то что жарты нейкай. Думаешь, вот трэба абавязкова схадзіць, паглядзець, як Франак пра гумар расказвае, можа, яшчэ пажартуе. Вот гэта павінна усіх прывабіць. Тым не менш, вот мы зараз гаварылі пра актуальную тэму там з Грэтай, вот з Ганнай. Ганна нас троху прасвеціла, як да гэтага трэба ставіцца. Скажи мне, яшчэ одна вот тэма, якая выклікае шмат спрэчак у сацыяльных сетках, гэта, як это правильно сказать, каб нікога не пакрыўдзіць, там, скажем, калі у іншых людзей розныя там сябе прадстаўленне с, нават не ведаю, карацей кажучы, вот мы маем с аднаго боку, феміністка з Піцера прыедзе, фемінізм, таксама тут ёсць такія спрэчки там, фемінізм з феміністкамі ці феміністак, феміністкі б'юць усіх астатніх, хто там не падзяляе іх поглядаў. З другога боку, вот сям'я геяў будуць распавядаць пра тое, як яны тут, Публічных геяў, тут выжываюць. Вот вы не думаете, что у чарговы раз, уздымаючы вось гэтыя тэмы, вы таких вот крытыкаў шмат так прыцягнеце на сваю старонку, якія будуць: «Да сколько можна пра гэтых геяў, пра гэтых феміністак, что у нас тут вон нам зарплаты на заводзе не выплачваюць, а вы нам ізноў пра фемінізм расказваеце»? Да, у тым-то і справа, каб гэтыя тэмы больш не выклікалі ўраджання «да сколько можна», былі натуральнымі ў нашым грамадстве. Вось таму мы і сабрались, дзе такія тэмы, якія выклікаюць дыскусійныя пытанні. Тут няма шмат на якія пытанні і тэмы няма нейкага відавочнага аднаго адказу. Тут можна дыскутаваць, можна размаўляць, можна паказваць ад эксперта, ад людзей, якія жывуць. адпаведнасці сваёй ідэалогіі, як гэта бывае, як яны жывуць, што яны адчуваюць, для таго, каб больш на гэту тэму размаўляць, больш паказваць публічнасці, больш вызываць дыялогу. То есть по прынцыпу клин клином: ах, табе не падабаюцца размовы пра геяў, так давай-ка и опять с тобой поговорим про это, да? Ну, гледзячы, каму яна не падабаецца. Тут хутчэй задача стаіць распавесці у тым ліку і ЛГБТК плюс супольнасці пра тое, як такая папулярная фраза ёсць, выходзіць з шафы, як сябе адчуваць, як становіцца самім сабой і што за гэта можа быць сёння ў нашым беларускім грамадстве, наколькі гэта страшна і наколькі это важна. Ну, вот як Ганна казала, что вот ёсць там пэўныя такія кліше таких прэтэнзій, якія ёсць, ёй выказваюць, ёсць пэўныя кліше прэтэнзій, і вот калі на гэтую тэму размову, что толькі на эту тэму загаварыў, сразу это пропаганда. Вот як вы будете вот як вы докажете, что это не пропаганда, а вот просто доводится, ну, я не ведаю, там просто падымаецца тэма? Расповед пра жыццё ЛГБТ людзей не можа быць прапагандай апрыёры. Вось. Бо прапаганда — гэта нейкае навязванне сваіх каштоўнасцей. А тут Антон Шэлег і Дзяніс Іваноў, яны распавядуць пра сваё жыццё. Вось, і як ім зараз жывецца. Таму гэта зусім не з'яўляецца прапагандай, у тым ліку, што ЛГБТ каштоўнасць, пра размова пра ЛГБТ, ну, это апрыёры так не можа быць прапагандай. Так, ну, про феміністак лепей, наверное, не будем больш шырока гаварыць, бо нарвёмся на пэўныя з іх боку прэтэнзіі. Таму, Ганна, да вас. Все ж таки, вот скажите мне, я, да прыкладу, вот чисто так вот, разважаючы практычна, цалкам падзяляю ідэю раздзельнага збору смецця, цалкам падзяляю, але калі падумаю, а куды я яго буду выкідаць? Вот я жыву ў звычайным спальным раёне, дзе у нас смеццеправод у доме, і ўсё. Калі ты падзеліш, табе трэба гэтыя пакеты браць і некуды з імі ісці, яшчэ невядома куды. Вот як вот мне быць у такой сітуацыі? Со свайго досведу расскажите. В первую очередь возьмите на себя ответственность как сумленный гражданин Республики Беларусь и доведите до конца дела запаивание мусоропроводов. Мне суседзі галаву адарвуць. Ну, соседи соседями, а тараканов станет меньше, как минимум. Это очень хороший вопрос, особенно для нашего государства, к сожалению, по поводу раздельного сбора. Ну, я здесь всегда начинаю с того, что в философии Zero Waste раздельный сбор находится только на четвертом месте и переработка. Потому что, опять же, я могу рассказывать только со своего опыта. Когда я начала разделять мусор, а я с этого начала, я села рядом с мусоркой, начала читать все маркировки, писать всем знакомым, которые занимаются чем-то подобным, и поняла в какой-то момент, что мне проще не покупать мусор, чем его разделять. Собственно, так я пришла к Zero Waste. Но я согласна, мусор все равно будет, и лучше его разделять, чем не разделять. Если ты очень ответственный человек, ты соберешь этот, я не хочу говорить мусор, вторсырье, потому что вторсырье — это очень ценный и дорогой продукт, то лучше всего отвезти его в пункты переработок. Казалось бы, мы не знаем, где они находятся, в Минске их очень много. Есть такая зеленая карта, есть даже приложение, его можно скачать как в Apple, так и в Google Store. И, собственно, там ты увидишь все точки, куда можно что отвезти. Стекло, пластик, макулатуру все знаем, зеленые баки, Белгипс стоят по всему городу. Собственно, я не доверяю бакам раздельным, даже если они стоят рядом с домом, потому что я ответственная, мой сосед — большой вопрос. Я буду собирать месяц вторсырье, он выкинет туда пакет с органикой, все это уедет на полигон. Поэтому лично я для себя приняла стратегию: если у нас собирается за месяц, два, три какое-то вторсырье, мы отвозим это все в пункты вторсырья. приема. Мы уже так делали, это работает, за это дают там даже рубль иногда, можно чуть-чуть заработать. Вот. Подняться. Да, я сейчас не буду повторять весь тот огромный текст, который написан. У меня есть пост, который был выпущен совместно с «Экоидеей», Центром экологических решений, по поводу аргумента, зачем собирать мусор, если все равно все скидывают в одну машину и возят непонятно куда. Такой вариант развития возможен, просто мало кто знает, что происходит после того, как все загружают в одну машину. Вот поэтому я сейчас занимаюсь не рекламой, я никогда не рекламирую свой блог, назовем его так, но просто там есть конструктивные Но аргументы. чтобы на него зайти, вы должны набрать double, double, double. Habit for Planet. О. Да, в Инстаграм. Это всего была лишь. Не реклама. Да. Дело в том, что там действительно собраны слова и очень важные аргументы, даже, я повторюсь, не от меня, а от куратора моего, человека, который работает с этими вопросами, почему собирать мусор раздельно стоит. Потому что если мы с вами этого не делаем, мы запускаем порочный круг того, что перестает работать система. Потому что машина приехала раз, все в одной куче в мусорке, приехала два, на третий раз они не будут собирать мусор раздельно. Поэтому круто, когда вопрос решается централизованно, собираются все жильцы, но это нереально, мы понимаем, там хотя бы какой-то процент, и вопрос решается. Я знаю, что многие ребята, которые, там, с которыми я общаюсь, которые на меня подписаны, они взяли ответственность в свои руки, пошли к председателям, развесили в доме, у «Экоидеи», опять же, есть целые Председателям алгоритмы. чего? Кого? Ну, если это кооператив, это председатель, если это не кооператив, то нужно идти в ЖЭС. Насколько я знаю, надеюсь, что я не ошибаюсь. Есть специальные такие алгоритмы, как собирать мусор раздельно, что можно выбрасывать, что нельзя, что отдельно, куда, туда, сюда, да. Вот. И я прям видела подъезды, в которых висят эти таблички, все остальное зависит от людей. Почему-то мы считаем, что пока государство ничего не сделает, мы делать ничего не будем, но я считаю, что эта схема работает и в обратном порядке в том числе. Потому что я была в июне в Берлине, и я увидела, что даже в том государстве, в котором все сделано для того, чтобы жить экологично, везде валяется мусор. И тогда я поняла, что люди решают очень много. Ну, конечно, чисто не там, дзе прыбіраюць, а там, дзе смецце не раскідаюць. Вядомая тактыка. Настасья, Так. ўсё ж такі я вярнуся да нашага марафону лекцый, які сапраўдным марафонам выглядае, паколькі будзе 6 гадзінаў цягнуцца. Вот прыйшоў я, да прыкладу, да пачатку паслухаць Ганну Карпович, вядомую экаблогерку. Каб пачытаць яе ў Інстаграме, трэба, мы не рэкламуем, но зайсці там вот. Зайсці Я ў не суполкі марафона лекцыі, там есть спасылкі. Да. Да, я не запомніў з першага разу. Надо, трэба прасцей назвы рабіць. Ну, прабачце. Ну, смотрите, от нас все залежыць, вы разумееце. Вот прыйшоў я до самага пачатку, і вот мяне так зацягнула, что я вырашыў заставацца до самого заканчэння. А ёсць там мне, я не ведаю, там дзе-то кавы папіць, нечага з'есці, а тым больш калі я, да прыклад, з дачкой прыйду, вот куды дачцы падзецца, пакуль я буду слухаць? Вот ладно, там Басю Пучынскую, она абавязана со мной посядзець, паслухаць. Ну вот, можа, пока там будуць Антон з Денисом выступаць, можа б ёй куды-нибудь пагуляць. Вот там вот все это прадугледжана ці не? Насамрэч можна і вашай дачке паслухаць Антона з Дзянісам, але калі вы пытаеце пра дзе яе можна пагуляць, Ладно, то Антона тут з Денисом хай слухае, вот Беллу Рапопорт тут фемінізм. Белла Рапопорт насамрэч вельмі такая складаная навуковая лекцыя. Тут трэба азначыць, што корпус — это такі сапраўды культурная прастора, там ёсць месца, дзе можна выпіць кавы, пасядзець у баре «Две жабы», там ёсць пэўная колькасць розных крамаў, да якія можна завітаць, там вельмі прыгожы дворик з стрит-артам, з мураламі. Вось. У нас будзе такая асобная прастора, дзе можна мягенька пасядзець, пачыліць, калі вы, ну, не жадаеце сядзець умоўна ў першым радках і слухаць. Вось. Таму там будзе чым заняцца, прытым это цэнтр горада. Ну, безумоўна. Все ж таки, вот якая, ну вот прайшло прайшоў марафон, вот якая у вас звыш мэта, чаго вы хочаце дасягнуць по выніку? А, Мы хочам, па-першае, это прасунуць каштоўнасці, якія закладзены ў лекцыях, а па-другое, это паказаць грамадству пра то, які ў нас ёсць сёння прадстаўнікі НДА і блогеры, якія размаўляюць, якія прасоўваюць важныя тэмы. Ганна, як вы думаете, вот на такія мерапрыемствы, вы, дарэчы, вот часто выступаете з такого кшталту вот лекцыямі, ці это не лекцыі, як это правильно назваць, таким заахвочваючым таким спічам? Я люблю называть это больше такой даже диалог, потому что я люблю общаться с публикой. И мои первые, ну, назовем их лекции, были в кафе, где люди сидели достаточно близко, и мы больше общались. Ну, естественно, я там вещала какую-то часть. Вот. Часто ли я выступаю? Нет, я не могу сказать часто. Когда меня приглашают, я выступаю. Раньше это была моя инициатива, я заявляла тему, я даже кого-то приводила. Вот у меня была одна лекция натуральной косметики с человеком, который в этом очень хорошо разбирается. А сейчас это действует по принципу: если меня пригласили, я с удовольствием выступлю и расскажу, там, поделюсь своим опытом и тем, что мне дорого, скажем так, что для меня очень ценно. Не, я да чаго это пытаю: вот ваши назіранні, на такого кшталту мерапрыемствы прыходзяць людзі ўжо падрыхтаваныя ці там вот, может быть, шмат выпадковых людзей, і з гэтых выпадковых, калі яны там ёсць, колькі выходзяць уже: все, я паслухаў святую Ганну, буду рабіць толькі так? Очень хороший вопрос. Когда мероприятие такого плана, например, как будет завтра, чаще всего, мне кажется, процентов 80 людей приходят подготовленные. Ну, они понимают, куда они идут. Но есть, естественно, процент людей, которые, ну, грубо сейчас назову, залетные, такие, которые гуляли, мимо проходили и решили послушать. Дай-ка на феміністак зайду, пагляжу, да? Да, например. И кто-то воспринимает информацию очень агрессивно. А кто-то наоборот. Вот у меня так получилось, что моя педагог по фортепиано, она попала ко мне на лекцию в корпусе, опять же, на Zero Waste Market это было, и она вышла оттуда и сказала: «Все, я купила себе фруктовки, я в магазине больше фасовочные пакеты не беру». Ну, вот так было. Очень тяжело предсказать и предугадать реакцию, поэтому я и употребляю разные выражения и читаю раз, ну как читаю, рассказываю немножко разные вещи подготовленной и неподготовленной публике, потому что, когда я понимаю, что я прихожу сейчас в офис какой-то компании, которая меня позвала, я понимаю, что будет сложно, что тут сидит сейчас там 15 человек, которые, может быть, вообще не хотят меня слушать, и вообще им до звезды, что я здесь рассказываю. Вот это другая история. На таких же мероприятиях все проходит куда легче, потому что, как правило, люди видят заявленные темы, они понимают, куда они идут. Вот. Ну, выдатна. Спадзяюся, што ўсё ж таки будзе ўсё і прыемна, і добра ўсё пройдзе. Настасья, яшчэ раз вернемся да арганізацыі. Зразумела, что вот тое, калі вот столькі розных тэмаў, яно как бы шмат людзей прыцягвае. Там хтосьці ідзе паслухаць Франака Вячорку, а заадно вось і Ганну паслухае, і хоць і не збіраўся, а скажа: «О, А Что-то фруктоўку купіў. задумался. Да, что нешта задумаўся». Але я просто до того, что, может быть, для того, каб яшчэ больш людзей прыцягнуць, вот выпадковых, которым раз потым по выніку і стукне нешта хорошее ў галаву, які-нибудь там музычны гурт взять, каб, а вот там яшчэ будзе пасярод гэтага вы всей праграмы выступ гурту там такога-то, і ўсе на яго, а заадно і Ганну паслухалі. Ну, гэтым разам мы вырашылі абысціся без гурта, без такіх забаўляльных івентаў. Вырашылі сфокусавацца на адукацыйным фармаце. Так. Я да. думаю, что таким забаўляльным івентам можа стаць Франак Вячорка со сваім расповедам, як гумар мяняе жыццё. Да. Дзякуй вялікі. Такім чынам, нагадаю яшчэ раз, 12 кастрычніка, а гэта ўжо заўтра. Ужо заўтра. Ужо заўтра. Пачынаючы з 14 гадзіне у корпусе працуе марафон лекцый, дзе будуць вельмі цікавыя лекцыі на вельмі розныя тэмы. А сёння вось у нас у гасцях была экаблогерка Ганна Карпович і Настасья Долюшка, якая і арганізоўвае увесь гэты марафон лекцый. Зміцер Лукашук працаваў для вас у эфіры. Дзякуй, слухайце нас.